самой великой Олесе, я по-перше, хочу передать поштовочку от немецкого Бена, потому что увесь свет был рабіў великую колькасць кампаній у падтрымку Олесі. Гэта вось одно з сведчанняў такой кампаніі. І, может быть, задаць такое крыху правакацыйнае пытанне. Бо сёння вядома, што солідарнасць яна падтрымлівае, калі яна даходзіць да чалавека. Але сёння гэтыя лісты падтрымкі могуць стаць як шкодай для чалавека, который сидзіць, так і нейкай падтрымкай у нейкай доўгатэрміновай ці сярэднятэрміновай перспектыве. Вось што бы можна было наконт гэта пракаментаваць? Варта рабіць кампаніі солідарнасці з напісаннем лістоў ці не варта? І калі варта, то як? Вот на сегодняшний день, мне здаецца, не спрацоўваюць, потому что ніводзін з гэтых лістоў да мяне не доходзіў, як і да маіх калегаў. І трэба шукаць іншыя метады, балёны пускаць. Сюды балёны з цыгарэтамі летяць, і туды трэба, каб з паштоўкамі летелі. Штось такое, я жартую, в пераносным сэнсе. Ёсць багата іншых спосабаў, калі ты можаш данесці гэту хвалю, перадаць салідарнасць да палізняволеных па-за паштоўкамі. Ситуация поменялась, пошта спынілася, и мне в Норвегии передали пачек целый 500 поштовок, якія подписывались в 23-м году, и 4 таких пачки выслали в горки. Там 3 знищили, а 1 вернули назад. И вот он вернулся, такие подрано, это уже бандероль там с этими поштовками, мне их отдают, мне приемно, хоть что-то засталося, скажем, с того, что шло до нас. Але ёсць іншыя формы падтрымкі, безумоўна. І гэтая падтрымка, яна важная таксама, калі чалавек выходзіць з турмы, каб ён убачыў, што гэта было. Вельмі багата акцый, нейкіх дзеянняў, пра якіх мы нічого не ведалі, калі ты зараз пра іх даведваешся, это яшчэ мацней умацоўвае цябе тым, што ты рабіў усё гэта недарэмна, і твоё сядзенне было недарэмна. И апроч того, конечно, можно нейкім чынам і пасылаць сігналы у турму тым, хто там зараз знаходзіцца, выкарыстоўваючы іншыя метады, не толькі паштоўкамі. У нас былі выпадкі сумныя, на жаль, калі людзі пасылалі, мы сидзелі в СІЗО і пасылалі невялічкія грошы. Хто 20 рублёў, хто 30 там. А пасля таго, як весну зрабілі экстрэмісцкая арганізацыя, які іншых там парабілі нас экстрэмістамі, аказалася, што гэтыя людзі, яны фінансуюць экстрэмістаў. І паўзбужалі крымінальныя справы, і некаторыя таксама патрапілі ў калонію з такіх людзей. І я весь час думаў, што так добра, што Лена мне передавала колбаску з сыром, а не посылала грошы. Танкачова маю на увазе, то што так же это кепска скончылася. А так колбаса, сыр, это они не полишили падтрымку экстремизма, а гроши они полишили як што падтрымліваць экстремизм. Калі выклікалі меня на допыты, уже там в колонии городской по гэтых справах, я адмаўляўся даваць показания, и, на жаль, нават зараз прозвішчы этих людей не вспомню, потому что все мои паперы были конфискованы, уже когда нас выпускали, то забрали литерально все, что там было, и криминальную справу, и скарги, и листы, якія пропускала цензура на початку, когда мы сидели в СИЗО, и дзённікі, и книжку, якую я там написал, эссе, все это было забрано, хоть я там тузаўся з імі, спрабаваў забрать, але відавочна, что был жорсткі загад, ніводнай паперкі з турмы нельга было вынести. Правда, то сёе з того, что писал, удалось вынести, мне дапамаглі это зрабіць зняволеныя. Не буду распавядаць, якім чынам. Я тогда некалькі слоў скажу, каб даць магчымасць Алесю крыху адпачыць пра кнігу, якая пісалася, мы цягам месяца яе напісалі, і я не была заангажавана ў напісанне самого тэкста, гэта быў мой калега, который тут пад псеўданімам «Змеркаванне ў бяспекі», але што я хочу сказаць, што дзякуючы іншым выданням праваабарончага цэнтра весны, турэмнай бібліятэкі праваабарончага цэнтра весны, іншым выданням кніг Алеся удалося зрабіць гэтую кнігу цягам месяца так, каб яна трапіла на Нобелевскую цырымонію. Спосаб напісання кнігі мы узгаднілі з Алесем праз адваката,
Але вось ужо, канешне, верыфікаваць канчатковага матэрыялу ён не мог, таму мы стараліся быць максімальна ашчаднымі з гэтым тэкстам, каб ніводнага слова не дапісаць ад сябе, каб ніводнай не ўнесці нейкай новай інфармацыі, чаму палез пасля мог здзівіцца. І кніга замест самога нобеліста паспела трапіць на цырымонію ўручэння Нобелевскай прэміі, бо за 2 дні да цырымоніі забралі яе з друку. То бок гэта быў таксама такі крыху цуд, што все паспелі зрабіць і даставіць. І чаму пачалі гэта рабіць? Таму што падавалася, што вось у дзень пачатку паўнамаштабнай вайны 24 лютага 22 года, акрамя вось гэтага страха, натуральнага чалавечага страха, што пачалася вайна, і жудасці ад таго, што Беларусь становіцца часткай гэтай вайны на баку агрэсара, была наступная думка адчаю ад таго, што ты разумееш, што беларускія палітвязні больш не знаходзяцца ў нейкім прыярытэце на парадку дня заходніх краінаў. Нобель, у сваю чаргу, даў іншае адчуванне, акрамя таго, што гэта была радасць ад таго, што хтосьці заслужана атрымлівае Нобелевскую прэмію за свой даробак, за свае шматгадовыя, шматдзесяцігоддзі працы, то было таксама адчуванне, што зноў жа можна быць гэта спосаб расказаць пра нас, расказаць пра Беларусь і расказаць не толькі і не столькі пра Алеся, колькі праз яго, пра тую сітуацыю, пра тую нашу гісторыю, у якой мы ўсе жылі, у якой мы все развіваліся. Алесь, а як вось ты даведаўся пра Нобелевскую прэмію і як ты яе ўспрымаеш, і якім увогуле чынам ты бачыш сёння сваю ролю, будучы нобелістам? Даведаўся я літаральна ў той жа дзень, калі яна была абвешчаная. Ну, так атрымалася, што ў гэты час мы знаёміліся з крымінальнай справай, і хоць мяне атрымалі з самай далёкай камеры, там бліжэй ўжо да калідора смертнікаў, фактычна 2 ізаляваныя камеры там было. Вось, і перад намі камеры ШИЗО, там ніякага контакта, там ніякай сувязі не было магчымасці падтрымліваць. Але вось калі пачалі вазіць на азнамленне са справай, то там у калідорах я багата з кім мог сустракацца. Там і Федут убачыў, там які ён там перасоўваўся, і Антусевича Сергея, і Яршука побач стаялі, вот калідоры стаім побач. Вось, ну, размаўляць нельга, але хоць там перасміхнемся, штось адзін аднаго там падмігнем, і то ўжо як бы весялей. Ну і натуральна, што вот я сидзеў в этой частцы, якая называецца «Стайня конюшня», вось, ну, якая, до рэчы, пасля рэстаўрацыі Валадаркі застанецца. Я прачытаў, што эту частку застаюцца, так што нашы там камеры можна будзе хадзіць, потым паказваць. А я тут сидзеў. Ну, адрозненне ад гэтага больш новага корпуса, які пабудаваны там сілікатнай цэглы ў 20-е гады, яго разбураць, на жаль, ужо разбурылі. Вось. І в гэтай стайні таксама былі камеры, дзе сидзелі дзяўчаты, там сидзела і Марфа, там сидзела і Наста дзесьці. Мы не сустракаліся з імі, але можна было перадаць прывітанне. Мне дзяўчаты з іхніх камер перадавалі прывітанне, перадалі феньку такую, значит, не бел-чырвона-белую, а жоўта-чырвона-жоўтую, значит, ну, каб замаскіраваць, так говорить. Тым не менш, вот она дайшла са мной да свабоды. Вось, і такім чынам контакт быў вось падчас тых перасоўванняў. І калі нас вялі на чарговае азнамленне, Владя сказал. Владя, что ты сказал? Ну, я сказал то, что я вас повіншував. Вот. А вы сказали, что не веру. Ну, насамрэч, я не поверил, потому что это было, ну, нават процента я не уяўляў, что это может быть, бо кожны раз гэтай номинации, вы ведаеце, як это разыгрывается. Там каля 300 и особая организация, увесь час некие конфликты, проблемы, люди выбітнейшие, якія штосьці робяць, ну где там, что там. Ну там як бы шансаў практычна не было. І калі вот гэта было сказано ў калідоры, я отмахнуўся рукой и сказал, там, не дурю мне головы. Але калі пришел и уже в кабинет, и там была адвокатка, якая сказала, что ее уже повіншавалі, тому что вот это адбылося, і калегі, якія пачулі гэта, то я, ну, сапраўды вымушаны быў поверить. Ну и реакция у меня была нечаканая, потому что, ну, не ведаю, это як быццам бы тебе взяли там и
на пательню на гарячу закинули, як того б'юна. От я підскочив, почав кричати, там, значить, літерально, ну, невеличкий кабінет, і кричу, ні, це немашимо, це не може бути. Ось. Ну і натурально, що в цей день я вже не знайомився там ні з якою кримінальною справою, ми там сиділи, і от як я приходив в себе, вони просто сиділи, там адвокатка і слідча. Ось. І таким чином. Ось я про це довідався, і, звісно, потім полізняволені, це ж одразу все розходиться, турма ж, ну, хоч якби ізольована, але все там, стіни шкляні, я кажу, турми стіни шкляні, так і по тих чутках. То мене там віншували, там все, там, хто мене тільки не віншував, Вацлав Орешка, ось, який ледь мене там мог познати, бо вже тоді його проблеми зі зроком були, то і якби, ну, передав привітання. А на завтра прийшли дівчата з режимного відділу. Там багато служать дівчат в этом, на Володарці. Пришли, зашли, но они же, звичайно, там все речи выносят, там все это просто зашли, так, ничего не надо. А что, правда на Нобелевскую премию? Я кажу, ну не ведаю. Мой сукаберник, он так и не зрозумів, про що розмова йде, тому що я йому нічого не говорив, ось, ну, вдвоем там сидели, ось. Ну, и они покрутились, на меня поглядели и вышли, значит. Вот якби это уже докладно стало, я зрозуміло, що це справді так. Ну і прикладно праз місяць прийшов мені лист податковий. Вот, податковый Первомайского района Минска, где там, значит, человек пишет мне, значит, уважаемый Александр Викторович, а мы вот вычитали со средств массовой информации, что вы там Нобелевскую премию отримали, а ты собираетесь выплатить податок? Вот, на что я сел и написал абсолютно серьезный лист, потому что у нас в Беларуси с податком не жартуют. Я написал лист, что я ничего про это не ведаю, ніякого офіційного там повідомлення не отримлював, нічого не ведаю. Дякую за то, что вы мне про это сказали. Там, ваша Лесь Біляцький, таким планом. Ось, так що це був один офіційний лист, який от до мене дійшов про цю Нобелівську премію. Яка роль зараз? Ну, з першої секунди так само, от Тетяна нагадала, там, як я до цього ставився, ну, зрозуміло, що ніяк до своєї особистої, тому що було б дивно, коли б я лічив, що це там моя особиста премія, улічуючи, що Кольки зробила і команда «Весни». Всі ці годи там, от у нас завтра 30 годов весне, до речі. Тому наша вот эта зустріча, вона так само юбілейна, можна лічити, приміркована, це 30-годдя правооборончого центру «Весна». Ось, і зрозуміло, що один чоловік, у такі премії один чоловік не отримує. І зрозуміло, що вона була дадена всім білорусам, які виходили у 20-му годі і потребували справедливості, справедливих виборів, зміну демократичних у Білорусі. І зрозуміло, що вона дадена всім тим, хто тоді сидів в тюрмі разом зі мною, хто зараз сидить. Це така премія, яка дадена всім білоруським демократичним силам. Ось. Ну, отрималося, що далі мені, значить, я мушу вже тягнути далі криш, бо, щиро кажучи, я вже так міркував тоді, що, ну от, опошній бой. Треба витримати цю турму, вийду і вже буду у Ракові сидіти, там квітки вирощувати. Квітки вирощувати. Ну не так все якби отрималося, бачите. І вона дає ще не тільки там тобі неку познавальність, там ці повагу, там, яку я тут відчуваю. В турмі це менше було, там якби просто, якби, звичайно, все время просто. Там ніхто не глядить, яка у тебе премія, глядять, який ти чоловік. Це в першу чергу. Ось. А тут, ну, відомо, що я буду зараз імкнутися, і що я зараз роблю, використати її для спирання, підтримки і демократичних сил білорусів, і будущих демократичних змін, в які я вірю. Ось. І, ну, одним словом, поки що ще квітки вирощують рано.